ажыны. Зараз іх сезон. Там, дзе былі яшчэ нядаўна маліны, спеюць ажыны. Тут іх трэба трошачкі пашукаць. Глядзіце, вось якія яны буйныя і дуже салодкія. Зараз першая палова жніўня, таму яшчэ увесь жнівень яны будуць спець. Зараз пакажу яшчэ больш буйныя ажыны. Зусім вялікія. І пэўна ж зусім салодкія. Вось, сябры, ураджай лясных ажынаў. І ўжо верас пачаў цвісці, і крываўнік даўно цвіце. До сустрэчы!